грай звоночок, мой синявокий соколочок. Гей, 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 Литвины, оминайте пущины низины. Грай, грай, грай звоночок, мой синявокий соколочок. Ёй было всяго 18 год, калі бальшавікі напалі на наш народ. Матка квахтала, куды ж ты на вайну? Але яна сказала, я іду, і пайшла до суседняга мястэчка Клецка, дзе на пагатове стаяў атрад стралецкі. Там яна запісалася добровольца да беларускага народнага войска. Гей, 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 Литвины, оминайте пущины низины. Грай, грай, грай звоночок, мой синявокий соколочок. Гей, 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 Литвины, оминайте пущины низины. Грай, грай, грай звоночок, мой синявокий соколочок. У атрадзе яна сустрэлася з Макарам, гарадзенскім вясёлым уланам. Вайна жыццё за жыццём забірала, але між імі каханне паўстала. Яна яго кахала так, як не кахаў ніхто, так моцна, як яе ён не кахаў даўно. Але ў бітве, дзе рака велія льецца, куля трапіла ў дзявочае сэрца.